стоят, особенно в час пик, по 150 метров они пишут в очередях, чтобы на маршрутку втиснуться в эту маршрутку вонючую. Прамы загад Лукашэнкі, што маршруткі з беларускіх дарог трэба прыбраць і тэрмінова замяніць іх на аўтобусы, лепш за ўсё на электрычныя. Прычым гэта яшчэ і магчымасць для дзяржавы зарабіць на сваёй жа тэхніцы, бо калі прыватных перавозчыкаў абавяжуць перайсці на аўтобусы, то відавочна, што іх прымусяць купляць беларускія. Магчыма, на гэтыя заклікі Лукашэнкі паўплывалі і гучныя аварыі з удзелам маршрутак. 2 гады таму у такім ДТЗ загінулі адразу 14 чалавек, а зусім нядаўна ў іншай аварыі загінулі 6 пасажыраў. Але ж галоўная логіка ў яго наступная. Атамная электрастанцыя выпрацоўвае шмат электраэнергіі, а значыць у Беларусі цяпер усё, што магчыма, мусіць быць электрычным. Акрамя таго, Лукашенко плануе зрабіць электрычнай нават сельскагаспадарчую тэхніку, але ж тут і каментаваць няма чаго. Проста звярніце ўвагу на выраз твару міністра эканомікі Юрыя Чабатара.